Аперацыя са стралянінай у менскіх навінках. Паводле МУС, група злачынцаў планавала вынесці з прыватнага дому ад 1,5 до 5 мільёнаў долараў. Нашыя калегі з сайту Белсат высветлілі. Дом належыць сям'і былога выканаўчага дырэктара Беларусбанку Владзіміра Мяцельскага. Саму аперацыю ў сюжэце МУС каментаваў намеснік начальніка цэнтральнага РУС Владзімір Кубракоў, сын міністра ўнутраных справаў. Яшчэ адна справа – махінацыя з менскімі кватэрамі. Сілавікі затрымалі групу, якая паводле МУС падманвала сацыяльна ўразлівых уладальнікаў нерухомасці. Частку прыбытку, як сцвярджае ведомства, адпраўлялі ў Расію ў так званы злачынны абшчак. І тут узнікае больш шырокае пытанне. Паводле новай газеты «Еўропа» з вайны супраць Украіны ўжо вярнуліся больш за 400 тысяч расейцаў. Паміж Беларусю і Расіяй паўнавартаснага памежнага кантролю няма. Ці не становіцца гэта асобнай праблемай для ўнутранай бяспекі Беларусі? Як і анансавалі, Вадзім Мажэйка, кіраўнік Інстытуту даследаванняў бяспекі імя Касцюшкі, знаходзіцца з намі ў студыі сёння. Вечар добры вам. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Вадзім, першае пытанне, наколькі нам на агул было сэнсоўна апошнія гэтыя падзеі з удзелам прадстаўнікоў Расіі аб'ядноўваць у нейкую адну гісторыю, ці сапраўды мы можам зрабіць выснову, што акурат апошнім часам гэтая небяспека расце. Бо ўжо дзесяткі год мы мяжуем з такой Расіі, якая ёсць, і з такой мяжой, якую маем. І здавалася б, з гэтымі выклікамі па-рознаму, але спраўляліся. Цяпер, ты бачыш, праваахоўныя органы кантралююць сітуацыю? Я згодны, што гэта сапраўды аб'яднаныя сюжэты, бо, ведаеце, калі мы бачым такія мілыя відэа, дзе некая там расіяначка кажа, што «О, як класна пераязджаць у Беларусь, давайте ўсе пераедзем», то трэба разумець, што так прыедуць, як казаў Кныровіч, прыедуць, канешне, працоўныя кадры, нехта проста грошы прывязе, нейкі там расійскія пенсіянеры, але разам з імі прыедзе і ўсё астатняе з Расіі. Яшчэ і на хуткасці 200 км на гадзіну, як яны любяць ганяць. Так, натуральна, гэта і побытавыя звычкі, як ты ж ужо казаў зараз ў эфіры, паркоўкі на тратуарах сумнеўныя. Гэта і тое, што будуць фактычна, калі расейцы, умоўна, скупаюць кватэру ў Менску, то тыя, хто спецыялізуецца на тым, каб абносіць гэтыя самыя кватэры расейцаў, яны таксама будуць прыязджаць разам услед за імі. І адкрытая мяжа ўсяму тут дасяжная. Ці можна, напрыклад, узгадаць, як у Грузіі пасля пачатку вайны спачатку прыехала хваля расійскіх эмігрантаў, і акурат за ёй прыехала хваля наркадылераў, якія прывезлі тое самае для расійскіх эмігрантаў. То бок, трэба разумець, што гэта такі не чорна-белая карціна, усё будзе адразу. І, канешне, было б таксама не трэба маляваць, што прыедуць, не ведаю, толькі там бандыты і наркаманы. Не, канешне, можа прыедуць нейкія сапраўды нармальныя людзі, пенсіянеры, якія не хочуць жыць у сённяшняй Расіі, не маюць магчымасці выехаць кудысьці яшчэ, і так, можа, для іх Беларусь самае лепшае з таго, што ім тут дасяжна. Але так, трэба разумець, што да гэтага варта быць гатовым. І тут, канешне, вялікі выклік для сілавікоў, бо адна справа, калі ты можаш шыра казаць пра праблемы, але я баюся, у цяперашнім палітычным становішчы ў Беларусі сілавыя ведомствы проста не змогуць адкрыта казаць, што, слухайце, праблема, пераязджае шмат расейцаў, трэба гэта неяк рэгуляваць. Я баюся, што з палітычных прычынаў яны будуць баяцца рыць у гэтым накірунку, а адпаведна, калі такія палітычныя прычыны пачынаюць кіраваць дзеяннем сілавікоў у такіх абсалютна побытавых сітуацыях, як камусь там абарбавалі кватэру, там вынеслі тэлевізор. Тады, канешне, гэта будзе проста сніжаць эфектыўнасць працы, і, адпаведна, сітуацыя з бяспекай у Беларусі будзе рабіцца горш. Акурат Кубракоў па выніках гэтай гісторыі з гастралёрамі, якія так у выніку ж і не даехалі да гэтага менеджера Беларусбанка, былога менеджера Беларусбанка, 1,5 мільёны долараў, нібыта па наводцы яны ехалі, ведалі, што знаходзяцца ў катэджы. Ён паведаміў, міністр, што нібыта з мяжы ўжо паступіў нейкі сігнал, яны ўжо рыхтаваліся і гэтак далей. Але акурат днямі Новая Еўропа, расійскае выданне незалежнае, апублікавала дадзенае, што больш за 400 тысяч удзельнікаў так званай СВА ўжо вярнуліся з фронта ў Расію. І, адпаведна, так, шукаю, хто цяпер працы, хто што, так, як заняцца ў новым жыцці.
І вось пры такіх вялікіх так маштабах, ну, мы зразумела, што это ўскосна, што это ў Расею ўсё патрапляе. Але вось як пры сённяшнім кантролі мяжы, ці магчыма беларускім праваахоўнікам утрымаць натуральна, гэта? што... Якія будуць захады? Як ты бачыш? Конечно, было б там перабольшаннем сказаць, што ўсе 400 тысяч у Беларусь паедуць. Але, ну, таксама было б дзіўна лічыць, што нуль з іх прыедзе ў Беларусь. Канешне, нейкая частка прыедзе. І... Як мінімум в санаторыі. Мы ведаем, што як мінімум 2 беларускіх санаторыі будуць прымаць. Натуральна. Ды і проста нават там без цэнтралізаваных праграмаў, проста гэта такія ж, як бы, расейцы, як і іншыя, ім таксама можа здавацца класныя ідэі на грошы, якія яны зарабілі на вайне, калі не загінулі самі. Ну, класная ідэя на іх, напрыклад, недзе набыць нерухомасць. Ну, натуральна, што не ў Варшаве, а вось у Мінску, напрыклад, ці ў нейкім маленькім беларускім горадзе. І трэба разумець, што, на вялікі жаль, людзі, якія вяртаюцца з вайны, гэта паўсюль праблема, проста ў нейкіх краінах, як, напрыклад, у Злучаных Штатах, ці як зараз ва ўкраіне, аб гэтым адкрыта кажуць, працуюць псіхалагічныя праграмы, падтрымка, працуюць НДА і шмат чаго яшчэ. Канешне, у сённяшняй Расіі з гэтым усім усё значна горш, і самі расійскія медыа таксама пра гэта ведаю, пішуць і скардзяцца, што гэта велічэзная праблема, гэта рэгулярныя гісторыі, што нехта там умоўна забіў суседа, паехаў на вайну, вярнуўся назад і зноў забіў некага суседа. І гэта абсалютна жудасная рэчаіснасць. На вайне гэтыя людзі набываюць досвед, ну, фактычна, рашэнне праблемаў шляхам забойства, на гэта ёсць вайна. І, канешне, гэта, ведаеце, я таксама з дзяцінства ўзгадываю досвед таго, што навокал недзе ёсць афганцы, то бок тыя, хто былі ва Афганістане. У мяне з дзяцінства я не шмат ведаў кантэкст, але я проста разумеў, гэта, ну, такія небяспечныя, адбітыя людзі, якія могуць, калі што, карыстацца гвалтам проста з будь-якой нагоды. І натуральна, што і колькасна, і якасна, ну, гэта непараўнальны досвед сённяшняя вайна Расіі ва ўкраіне, і тады і Афганістан. Я ўжо не кажу пра вагнераўцаў, дзе ўвогуле гэта нават не рэгулярныя вайскоўцы, а проста, ну, бандыты з кувалдамі. Канешне, мне здаецца, ніводзін нармальны чалавек з любымі палітычнымі нават поглядамі, нават самы пуцініст, ён бы не хацеў, каб, ведаеце, ягонае дзіця хадзіла ў дзіцячы садок, куды вагнеравец кагосьці прыводзіць, ці каб вагнеравец хадзіў, не ведаю, каля брамкі дзіцячага садка яго сына. Ніхто б такога не хацеў. І, канешне, трэба разумець, што зноў-такі вось сяброўства з Расіяй сённяшняй, яно ідзе ў камплекце. Тут табе і крэдыты, тут табе і танны газ, і так, тут табе вось гэтыя 400 тысяч вярнуўшыхся з так званай СВА, якія, ну, фактычна траўмаваныя людзі, якім трэба альбо камусьці псіхалагічная дапамога, камусьці турма за вайсковыя злачынствы, але ў любым выпадку не хадзіць па вуліцах беларускіх гарадоў. Цяперашні рэжым Лукашэнкі, бачым, ад гэтага і блізка беларусаў не абараняе. Еще треба додать, что, ну, не только российские громадяне поедут сюда, которые были на фронте, але и те белорусские громадяне, которые были зэки, которые там алкоголики, которые так само удзельнічаюць на баку России, яны-то ўжо 100% поедуць дадому. Гэта праўда, і вельмі, ну, так, відавочна, што рэжым Лукашэнкі ніяк не супраціўляўся усім тым, хто хоча паехаць ваяваць за Расію. А іх значная колькасць, пра што... Так, ёсць, адрэчы, не бачу, каб нейкіх такіх прям канкрэтных падлікаў, але гаворка ідзе пра тысячы людзей дакладна. І так, трэба разумець, што, ну, для рэжыма Лукашэнкі тут дзейнічала вельмі цынічная і па-свойму лагічная ідэя, што калі ў Беларусі ёсць людзі, якія гатовыя за грошы ваяваць за Расію, то вельмі добра, ў прынцыпе, каб не было такіх людзей у Беларусі, яны і для рэжыму это небяспечны. Добра іх сплавіць у саму Расію, хай яны там дзесьці загінуць на вайне. Але гэта логіка мае адну хібу, што слушна кажаш, калі некая частка з іх выжыве і вернецца. А яшчэ саслужыўцы прыедуць. Так, і з тыя самымі памкненнямі, толькі яшчэ і з вайсковым досведам. Калегі, цікавая тэма. Я баюся, што мы пойдзем у вайну, а ў нас тут яшчэ адзін ёсць сюжэт менавіта звязаны з Беларусю і з Міністэрствам унутраных справаў, што акурат у гэтую аперацыю па тым, як злавілі гастралёраў з Расіі, каментуе Владзімір Кубракоў. Гэта сын міністра Кубракова, а Владзімір цяпер, аказваецца, малады хлопец, ужо намеснік начальніка цэнтральнага РУС
Менску. Як так здарилося? Певно, талент у його великий. Надзвичайныя таленты ўжо намеснік начальніка цэнтральнага руса, аднаго з цэнтральных рус, як бы там не было ў краіне. З пялюшак там уже Вось пытанне з дубцом лежаў. нам лічу варта абазначыць все-таки гэтую гісторыю. Гэта вось пытанне такое рытарычнае, ці паспяховая кар'ера, так, ці вось прыкмета таго, што мы бачым цяпер асабліва ў Расіі, акурат вот у гэтай жа саюзнай Расіі, дзе ўжо і Патрушаў, Чайка, дзе ўжо вось гэтае пакаленне Пуціна старэйшае, яно ўжо цяпер перадае уладу сынам, сваім дзеткам, так, дачкам у выпадку Пуціна, ну і такая дынастыя сілавых і палітычных структураў. Ты гэта бачыш ужо ў Беларусі, ці гэта пакуль што яшчэ такі адзін кейс вось у Владзіміра Кубракова, мы яшчэ паглядзім, паназіраем за ім, за ягонай кар'ерай. Ну, ведаеш, я б сказаў бы, што сама вось база тут абсалютна натуральная. Любыя эліты паўсюль самі сабе імкнуцца ўзнаўляць. Гэта нармальна. І тыповая абсалютная сітуацыя, што умоўна там, я не ведаю, бацька быў палітыкам, сын ідзе ў палітыку. У мяне там маці бабуля даследчыцы, я стаў даследчыкам. У Лукашэнкі сыны таксама не, ну, не будзем далёка хадзіць за прыкладамі. У Сцёпы Пуцілы бацька таксама журналіст на Белсаце быў. Што тут? Як бы, гэта сама па сабе нармальна. Гэта нікога не робіць лепшым ці горшым. Але праблема паўстае ў тым, калі няма празрыстасці, няма справаздачнасці, таго ўсяго, чаго дакладна няма у беларускай міліцыі, і калі сапраўды людзі прыходзяць на нейкія пасады не таму, што яны проста зацікаўленыя, да гэтага імкнуцца, але праходзіць так все ж таки праз адкрытую канкурэнцыю. Вы мяне сюды запрасілі не таму, што моя бабуля даследчыца. А вось так, наконт сына беларускіх сілавікоў, канешне, які займае высокую пасаду у сілавых ведомствах, вялікае пытанне, якім чынам он туды трапляюць, ёсць тут незалежны кантроль грамадскі, а натуральна, што не, і фактычна людзі трапляюць па пратэкцыі. Можа, сам ён і добры хлопча, не ведаю пра яго гэтага. Але сам факт, канешне, вось такой несправаздачнасці сістэмы, проста ў такіх гісторыях, калі прозвішчы супадаюць, ён робіцца яшчэ больш такім відавочным. Ну і галоўная ж праблема не ў тым, чый ён сын ці бацька, а праблема ў тым, што калі прызначэнні ідуць мерытакратычна, то бок за якасці прафесійныя, будзе эфектыўна выканана праца. Ну, тут... Калі прызначаць сваіх, сыноў, блізкіх, будзе неэфектыўна. Вось і ўсё. Ну, тут яшчэ пытанне, наколькі паспеюць, улічваючы ўсё большую амплітуду качання галавой у Лукашэнкі, наколькі яны паспеюць выбудаваць свае дынастыі. Так што... Па амплітудах галовы Лукашэнкі тут я, канешне, не спецыяліст, але паглядзім, часам бывае вось такія дынастыі ў элітах нават перажываюць рэжымы, але, безумоўна, можа, не з самымі вось такімі яскравымі прадстаўнікамі.